Ёсць рэчы, без якіх чалавек не можа жыць. Мы не ўяўляем свайго жыцця без сонца. Ніхто не можа жыць без паветра альбо вады. Каб мець сілы для жыцця, чалавеку неабходна сілкавацца. Лекары часта нагадваюць нам пра здаровую, багатую вітамінамі ежу. Гэта ўсё матэрыяльны бок жыцця чалавека. Аднак ніхто не здзівіцца, калі заўважыць, што адной ежы недастаткова, каб быць шчаслівым. Чалавек цягнецца да духоўнага, да нематэрыяльнага. У сённяшняй перадачы мы паразважаем пра эўхарыстыю. Што гэта такое? Эўхарыстыя – гэта жывое цела і кроў Езуса Хрыста. Гэта сустрэча з Богам, які жывы. Калі мы гаворым пра Божае цела, маем перш за ўсё на ўвазе сакрамент Эўхарыстыі. Прысутнасць жывога Хрыста ў хлебе, якую ён сам пакінуў нам пасля сябе. З аднаго боку, гэта святая імша, разбудаваны абрад, у якім мы слухаем Божае Слова і спажываем менавіта хлеб. І сам гэты хлеб, якім з'яўляецца Хрыстус, які хоча прысутнічаць сярод людзей не толькі у сваім слове, але таксама быць побач з імі жывы, які корміць нашыя душы, падтрымлівае нас у дарозе да збаўлення. Езус устанавіў сакрамент Эўхарыстыі у Вялікі чацвер. Ён сказаў, калі хтосьці хоча мець у сабе вечнае жыццё, няхай есць маё цела і п'е маю кроў. Каб падкрэсліць важнасць Эўхарыстыі ў касцёле, святкуецца свята Божага цела і крыві. Традыцыйна падчас яго арганізуецца ўрачыстая працэсія вуліцамі гарадоў і мястэчак. Добрая традыцыя, што збіраемся разам і можам разам сведчыць, бо Христос кажа, што дзе двое альбо трое сабраны ў імя маё, там і я сярод вас. Касцёл павучае, што чалавек павінен адрозніваць хлеб штодзённы ад хлеба эўхарыстычнага, які нам прымаем пад відам хлеба цела Хрыста. У Віцебску працэсія Божага цела прайшла ад касцёла Святога Духа да касцёла Езуса Міласэрнага. Папярэднічала гэтаму святая імша. На пачатку яе было ўрачыста абвешчана аб тым, што біскуп Уладзіслаў Блін мінаваў канонікам Віцебскай катэдральнай капітулы ксяндза Павла Кнурака, пробашча парафіі святога апостола Андрэя у Вінтупах. Такая праца, яка прыносіць шмат радасці. Тут бачым, што Евангелія выпаўняецца. Людзі, якія прыходзяць да Езуса у сваёй слабасці, у сваёй бедзе, знаходзяць радасць уцяшэння. Катэдральная капітула – гэта група святароў, якія маюць права насіць сутану з элементамі малінавага колеру і крыж. Яны таксама падтрымліваюць біскупа ў малітве на ўрачыстых набажэнствах. Разам з ксяндзом біскупам малімся, удзельнічаем в урачыстасцях нашай дыяцэзі. Ну і, напэўна, гэта абавязак для кожнага з нас, каб з яшчэ большай любов'ю, скажем, больш па-дарослому, па-святарскому, па-дарослому атуляць дыяцэзію малітвай, а можа і якойсьці думкай, можа якой паслугай, да якой вызначаецца ксяндз біскуп. Падчас святой імшы юнакам і дзяўчатам з віцебскіх парафій біскуп Уладзіслаў Блін удзеліў сакрамент бежмавання. Маладыя людзі атрымалі дар Духа Святога, каб можна вызнаваць сваю веру. Piotr, przyjmij znak daru Ducha Świętego. Supokój z Tobą. Цэлебраваў найсвяцейшую ахвяру ксёндз Эдмунд Друз з Мінска. А казанне прамовіў ксёндз Юрый Марціновіч, дырэктар партала «Католік Бай». Ён, між іншым, адзначыў, што найсвяцейшае цела і кроў Езуса Хрыста з'яўляюцца нашымі лекамі ад грахоў. Святая камунія, якую мы прымаем падчас святой імшы, самая каштоўная ў нашай хрысціянскай веры. Пасля імшы працэсія ўрачыста рушыла да кафедральнага касцёла Езуса Міласэрнага у музычным суправаджэнні аркестра Віцебскай ваеннай камендатуры. В процессе мы не только радуемся сами, але таксама показываем людям самого Бога, манифестуем свою веру и у процессе несем Иисуса Христа, присутного на Святейшем Сакраменте. Узнёслыя спевы далёка разносіліся па вуліцах Віцебска. Вернікі спыняліся каля стацыйных алтароў, каб паслухаць Божае Слово. Гэта сапраўднае сведчанне веры. Веры
якая ніколі не памрэ, якую нам перадалі нашы бабулі і дзядулі, і якая да сённяшняга часу жыве ў кожным сэрцы хрысціяніна. І я цешуся з таго, што так шмат людзей прыязджае сюды ў Віцебск, каб падзяліцца гэтай сваёй верай, гэтай сваёй любов'ю да Пана Бога, які з'яўляецца нашым сапраўдным і любячым айцом. Напрыканцы ўсіх сабраных у кафедральным касцёле Езуса Міласэрнага благаславіў найсвяцейшым сакраментам біскуп Уладзіслаў. Іерарх падзякаваў усім вернікам з іншых парафій дыяцэзіі і самім віцеблянам за падрыхтоўку працэсіі і гарачую малітву. Вы дали хорошее свидетельство веры и получили Божие благословение. Чалавек у сваім кароткім зямным жыцці шукае вечнасці. Часам стаіць на раздарожжы, не ведаючы, куды пахінуцца. Сёння Езус, даючы нам сваё цела і кроў, кажа: «Ты можаш жыць вечна. Прыйдзі да мяне і наталіся». Няхай ва ўсіх нас, дарагія сябры, хопіць мудрасці і адвагі, каб пайсці на Божы голас і быць шчаслівым вечна.